Валерий Кавалеўскі, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету з намі на відэасувязі. Спадар Валера, вітаю вас. Добрый вечер. А ў студыі з'явіўся Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, вядоўца праграмы «Двубой» на Белсаце. Добрый вечер. Прывітанне ўсім. Вядома, што тыя, хто не падзяляе каштоўнасці Нобелеўскай прэміі міру, не перастануць раптам яе падзяляць. Вось калі іх запросяць на гэтую цырымонію, які сэнс тады гэткага запрашэння, Віталь, як вы лічыце? Ну, ведаеце, ёсць такое англійскае слово involvement. Часто даволі в палітыцы вот менавіта такая палітыка ўжываецца. Она была і в дачыненні да Лукашэнкі там до 2020 года, прыцягнення, уцягвання, маўляў, калі мы гэтых людзей будзем трымаць бліжэй да сябе, яны будуць себе паводзіць лепш. Это ведаеце, калі абмяркоўвалась, ці трэба там беларускім, умоўна, ці расійскім чыноўнікам ездзіць на захад. І вось бывалі такія меркаванні, што яны прыедуць сюды, павучацца, нешта пабачыць там, а вот Нобелевскую залу яны ўбачаць там, і адразу яны палепшаюць, адразу яны пранікнуцца всёй велічынёй гэтых праблемаў і всім хараством этого жыцця са сваімі праблемамі, але тым не менш лепшага, чым в іх краінах, і яны памяняюцца. Вось такая логіка, она, мне здаецца, не адмірае, і мне здаецца, ніколі не памрэ, она заўсёды будзе прысутнічаць палітыцы. Іншая справа, што трэба, конечно, глядзець на канкрэтную сітуацыю. В дадзены момант мне эта логіка не здаецца пераканаўчай. Спадар Валера, які сэнс прымаць такое запрашэнне для амбасадараў вось гэтых краінаў? Ну, ці гэта таксама будзе тая сітуацыя, якую мы назіралі з Нобелеўскім фондам у Швецыі, калі падчас крытыкі ўсё ж такі ўдалося адклікаць гэтыя запрашэнні, ці Нобелеўскі камітэт таксама можа зрабіць, на ваш погляд? Ну, режим Лукашенки отчаянно шукае любые магчымасці пацвердзіць свою легітымнасць, свою прымальнасць для міжнароднай супольнасці. Таму такое запрашэнне, конечно, было б для іх падарункам, для прапаганды і асабіста для Лукашенкі. І менавіта таму рэакцыя на саму ідэю запрашэння іх спачатку на гэты банкет ад фундацыі Нобеля і зараз на магчымасць іх удзелу ў цырымоніі ўручэння гэтых узнагародаў, яна такая рэзкая. Потому што все разумеюць, што гэта будзе такая чарговая ін'екцыя ўпэўненасці для рэжыму, і насамрэч гэта не вядзе да таго, каб рэжым праз такое ўзаемадзеянне, involvement, як кажа спадар Цыганкоў, з міжнароднай супольнасцю, ён выстройваў ці спрабаваў неяк выстройваць новыя формы дыялогу з беларускім грамадствам. Якраз такі гэта можа быць іншая паслядоўнасць, што праз такую новую упэўненасць яны могуць падвышаць рэпрэсіі.